Вино плодовое – отметная з'ява нашей истории и культуры. Традиционно вино плодовое атаясамляецца со шляхтай, потому что это вось менавіта адпавядала яе ладу жыцця, калі ў перарывах паміж вайсковымі паходамі трэба было неяк бавіць час. І водгук гэтай шляхецкай традыцыі таксама адлюстраваны ў сучасных назвах вінаў. Укаранёнасць гэтай з'явы ў нашай гісторыі наткніла мяне на калекцыяванне. Як па аналогіі бывае калекцыянаванне такіх ужо вінаў марачных, я пачаў ствараць калекцыю пладовых вінаў. І можна пабачыць па некаторых назвах, што вось гэта можа быць такім сувенірам з вандроўкі, як, вось, напрыклад, палескі сувенір «Лето в бокале». Вино плодовое, крепленное, крепкое, улучшенного качества. Я ўжо на працягу 5 гадоў ствараю гэтую калекцыю. Я таксама жартую і называю гэта асноўнай беларускай нацыянальнай валютай. Ну і мне падаецца, што віно пладовае засталося тым такім аўтэнтычным сувенірам, які можна прывезці з вандроўкі па Беларусі. Кшталту маладзечынскае фестывальнае, якое можна прывезці, наведаўшы маладзечынскі фестываль паэзіі. Ну і вось сустракаюцца розныя цікавыя назвы, якія можна, ў прынцыпе, падзяліць па катэгорыях. Ну і вось такая цікавая катэгорыя – гэта назвы, якія адлюстроўваюць рух у прасторы і часе. Такая чарговая тэматыка, адлюстраваная ў назвах, гэта вось такое уяўленне пра стан спажыўца, які адбываецца пасля дэгустацыі, ці можа неяк іначай назваць гэты працэс. Да гэтай катэгорыі я б аднёс вось такія назвы, як «Адзісея», напрыклад, «Цібеліна», «Містер Ікс», «Релакс», «Раздолле». Калі там у будучыні спатрэбіцца кшталту рэканструяваць штодзённасць, беларускую штодзённасць, гэта можна зрабіць па некаторых назвах, серыях він, дзе фактычна ўвесь дзень распісаны ад гадзіны ў гадзіну па назве. Восход солнца, раніца, добрый вечар, сумеркі, черноглазая ноч. Наколькі мне ўяўляецца, вось гэтая з'ява можа вельмі трапна, дакладна характарызаваць нашу сучаснасць. Калі некаму у будучыні спатрэбіцца рэканструяваць беларускую паўсядзённасць, гэта можна зрабіць вось па гэтай серыі вінаў. Восход сонца, зразумела, што ён пачынаецца з моманту адкрыцця крамы. Ну і далей раніца, пазней увечары, калі спажывец ізноў прыходзіць пачарговую партыю, сумеркі, ну і ўжо калі надыходзіць такая поўная адключка, черноглазая ноч. Віно пладовае – гэта яшчэ і такі яскравы прыклад стварэння беларускіх брэндаў. Вось, напрыклад, Радзівілаўская, Князёўна, Родны кут, Пяшчота, Весялінка, Слуцкі шлях, Талака, Рэчанька, Калядная. Правда, шкада, што вось калядная з'яўляецца не на каляды, а чамусьці на Вялікдзень. Но я думаю, што можна яе вось захаваць і пазней з асалодай ўжо выпіць на каляды. Назвы сапраўды вельмі цікавыя, вельмі паэтычныя, і мне вось прыгадваецца такая ўжо спасылка да іншага гістарычнага перыяду, што казалі, што быў адмысловы аддзел ЦРУ, які распрацоўваў савецкія анекдоты. Так вось мне падаецца, што існуе нешта такое падобнае, што вось гэты аддзел ЦРУ перакваліфікаваўся, і ён выдае лінейку вось такіх назваў пладовага віна. І сапраўды на гэтую з'яву можна па-рознаму глядзець, таму што ўсе мы разумеем і ведаем дакладна, што гэта такі індыкатар алкагалізму. І вось уся тая прагрэсія спажыцця, яна не вельмі такая аптымістычная. Хочацца пажадаць, каб вось гэты
людскі рэсурс, які вось, дзякуючы чаму і адбываецца вось гэта спажыванне гэтага напою, што ён будзе невычарпальны. Мне падаецца, што тыя назвы з'яўляюцца менавіта такім доказам на карысць таго, што мы ўсё ж такі шалёная нацыя, што вось так без сумневу спажываць ці то віно пад назваю «Фларіаль», ці то віно пад назваю «Дрыяда», «Весялінка» і ўсю гэтую лінейку такіх фантастычных, фантасмагарычных назваў з'яўляецца такім вельмі моцным доказам на карысць другой тэзы, што ўсё ж такі беларусы шалёная нацыя.